Лёс хатыні падзялілі сотні вёсак на ўсёй Беларусі. Адна з такіх – Алла Светлагорскага района. 14 студзеня 1944 года фашысты вынішчылі тут больш за 1700 жыхароў. Сёння на месцы вёскі знаходзіцца мемарыяльны комплекс. Такое время и такие места, они оставляют смешанные впечатления. Это душевное негодование, это вопрос «за что?», «почему?». Мне кажется, что каждый гражданин должен побыть в таких местах, ощутить всем своим сердцем, всей душой то горе и то страдание, которое, к сожалению, пришлось испытать нашим предкам. Прадстаўнікі ўлады на чале са старшынёй гомельскага аблвыканкама Іванам Крупко склалі кветкі да помніка загінулым мірным жыхарам, а таксама да брацкай магілы. У Гомелі грамадскасць і моладзь сабраліся на алеі герояў. У памяць аб ахвярах хатыні да брацкай магілы ўсклалі кветкі і высадзілі дрэвы. Сегодня, в этот памятный день, в парке рядом с университетом Франциска Скорины высадили 80 каштанов в честь 80-летия со дня окончания жестокой войны. На Гомельшчыне ўспамінаюць сёння не толькі жыхароў вёскі Хатынь, але і іншых населеных пунктаў па-зверску знішчаных у гады Вялікай Айчыннай вайны.